кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. Гріх спині. Можно взять мне там. Я возьму 3 и сейчас принесу. Рятуй на кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. Йон оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, иди хутчей. Грех спини і голос той почуй. Божай лаской душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй. Душу уратуй на кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Пане, дай супокой тым, хто на Цябе спадзяецца, каб пацвердзіліся словы Тваіх прарокаў, выслухай малітву слугі свайго і народа Твайго Ізраіля. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу, падчас якой прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, а асаблівым чынам будзем маліцца за памерлых Стефанію, Станіслава, Эдварда і за ўсіх памерлых з сям'і Глымбоцкіх, Гружэўскіх і за памерлага Мар'яна, Геннадія, Станіслава, Станіславу і ўсіх памерлых з сям'і Гружэўскіх, просячы для іх ласку прабывання сярод збаўленых у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Стваритель і Валадар усяго сусвету, гля на нас і дапамажы нам служыць Табе усім сэрцам, каб мы маглі пазнаць Твою міласэрнасць праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога,
Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание первого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы, гэтаму навучай и до гэтага закликай. Калі хто навучае інакш и не трымаецца здоровых слов нашага Пана Иисуса Христа, а таксама згодного з пабожнасцю вучэння, той заганарыўся, нічога не ведае, але мае хвалявітую схільнасць да пытанняў і слоўных спрэчак. З гэтага узнікаюць зайздрасць, гнеў, блюзнярства, зласлівыя падазрэнні, неспынныя спрэчкі, пазбаўленых праўды людзей з абсаваным мышленнем, якія лічаць, што пабожнасць – гэта карысць. Сапраўды, пабожнасць разам з задавальненнем – гэта вялікая карысць, бо мы нічога не прыносім у свет і не можам нічога вынесці. Але маючы спажытак і чым прыкрыцца, будзем жа задавальнёныя гэтым. А тыя, хто хоча ўзбагаціцца, трымаецца ў спакусу і пастку, у шматлікія неразумныя і шкодныя пажадлівасці, якія затапляюць людзей у згубе і пагібелі, бо корань усякага зла – гэта любоў да грашэй, у пагоні за якімі некаторыя адступіліся ад веры і аддалілі сябе шматлікімі пакутам. А ты, о чалавек Божий, пазбягай памылак, імкніся да справядлівасці, пабожнасці, веры, любові, цярплівасці і лагоднасці. Змагайся добрым змаганнем веры, трымайся вечнага жыцця, да якога ты пакліканы і пра якое ты даў добрае вызнанне перед многімі сведкамі. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. Чаго мне бояться у дні нещастя, калі вакол мяне злосць маіх ворагаў, якія спадзяюцца на свой дастатак і хваляцца сваім вялікім багаццем. Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. Але ніводзін чалавек не можа выкупіць свайго брата і даць Богу выкуп за яго. Дарагі выкуп за іхнія душы, ніколі гэтага не будзе, каб ён мог жыць вечна і не ўбачыў магілы. Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. Не бойся, калі чалавек багацее, калі памнажаецца слава ягонага дому, бо калі памрэ, нічога не возьме з сабою, і ягоная слава за ім не пойдзе.
Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. И хоть при житті сам себе выхваляе, похвалят тебе, что робишь добро для себе. Однак пойде до роду своих продков, які уже ніколи не убачать святла. Счастливые убогие духом, бо их владарство небесное. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный ты, Ойче, Пан неба и земли, что таємницю владарства ты выявил детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. С Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus проходил по городах и вёсках, проповедуючи и обвещаючи добрую новину об владарстве Божьем. И были з им 12, а так само некоторые женщины, оздоровленные от злых духов и хворобов. Мария, названная Магдаленой, за якой вышла 7 демонов, Яна, жонка Хузы, чиновника Ірода, Зузана і шмат інших, які допомагали їм майомостю своєю. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, коли ласка, на хвилинку. Умиловані у Христі, Пану, брати і сестри, сьогодні ми розважаємо, як Ісус Христос проходить від города до городу, з вёски до вёски, обвещаючи добрую новину. Праз веки ягонае слово доходить і до нас. Мы таксама з'яўляемся сведкамі того, что Иисус Христос несе нам добрую новину, несе надею, дае нам магчымасць оживлять наше неразламанное сердце. Сегодня мы з'яўляемся сведкамі, як Иисус Христос звяртаецца до кожнага чалавека. Побач іх ёсць тыя, хто яго кахаюць, вучні. Яшчэ тыя, хто дае жыццё, жанчыны. Гэта незвычайна, бо за часы Езуса так не было прынята. Жанчыны былі у дамах, яны займаліся хатнімі справамі. А тут мы чуем, што ёсць тыя, якія пакахалі Езуса, якія былі вызваленыя ад злых духаў, аздароўленыя, і якія сваю любоў хацелі адарыць таму, хто іх аздаравіў, вызваліў. На першым месцы мы можем заўважыць Марыю Магдалену. Аб ей больш можна пачуць з Евангелля. Яна была той, з якой Езус Христос выгнаў 7 дэманаў. Лічба 7, яна з'яўляецца такой дасканалай лічбай. І можна сказаць, яна была у поўні пад уладай злога духа. Але Езус
даў ёй ласку аздараўлення. Яна вырвалася з гэтай немоцы сваёй, са сваёй хваробы і засталася да канца са сваім збаўцам. Таксама можам пачуць, што яна была пад крыжам разам з Марыяй, маці Езуса Хрыста. У той момант, калі апосталы з боязні, са страху былі закрытыя за дзвярыма ў вячэрніку, са страху за сваё жыццё, яна была побач, была пад крыжом, была да канца вернай свайму збаўцы. І можа таму першая з усіх, каму Езус Хрыстус указаўся з мёртвых паўсталы. Яна прыйшла, калі было яшчэ цёмна, уначы. Прыйшла дапоўніць момант пахарон свайго настаўніка, свайго збаўцы, абмыць цела Езуса Хрыста, намасціць яго алеямі. І ей Езус Хрыстус указаўся першай з мёртвых паўсталы. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, гэта кароткае сённяшняе разважанне Евангелія, але мае такі глыбокі сэнс. Мы таксама разважаем Езуса Хрыста з мёртвых паўсталага. Ён звяртаецца сёння да кожнага з нас, звяртаецца да сваіх умілаваных братоў і сясцёр. Ён абвяшчае нам тую праўду, якая трывае ўжо тысячы год, што ён з мёртвых паўстаў. І побач нас ёсць тыя, хто дарагі нашаму сэрцу, а мы з'яўляемся таксама гэтымі апостоламі, якія таксама працягваем гэтую справу Езуса Хрыста, абвяшчаць добрую навіну пра свае чыны, пра свае добрыя думкі, пра свае чыны. Сёння Езус звяртаецца да кожнага з нас і спадзяецца, што мы таксама будзем тымі, якія будзем несці гэтую Божую справу далей, у нашых сем'ях, у нашых суседствах, у нашых месцах справы, дзе мы будзем гэтымі апостоламі, якія праз свае чыны будзем паказваць Езуса Хрыста, які поўны любові і міласэрнасці да кожнага з нас. Няхай Езус з мёртвых паўсталы растопіць нашыя сэрцы, адарыць нас сваёю любоўю і міласэрнасцю, каб мы былі падобныя да Яго міласэрнага сэрца. Амен. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў нам збаўленне, прадставім Богу Айцу міласэрнасці нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб перамог існуючыя ў ім падзелы і паглыбіў сваю еднасць з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія сышлі на грэшную дарогу, каб яны прыслухаліся да закліку збаўцы, які чакае іхняга навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якія рыхтуюцца стаць святарамі, каб плённа выкарыстоўвалі час падрыхтоўкі ў семінарыі. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за свецкіх, каб яны далучыліся да справаў міласэрнасці, якія чыніць касцёл па ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дарагі нашаму сэрцу, а хто папярэдзіў нас да нябеснай айчыны, за памерлых Стефанія, Станіслаў, Эдвард і ўсіх памерлых сям'і Глымбоцкіх, Гружэўскі Мар'ян, Геннадій, Станіслава, Станіслаў і ўсе памерлыя сям'і Гружэўскіх, каб Пан Бог у сваёй любові і міласэрнасці прыняў іх да сваёй хвалы ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб мы клапаціліся пра пастаяннае паглыбенне нашай веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, у сваёй дабрыні выслухай нашыя малітвы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Jezus daje nam zbawlenie. Jezus nam daje spokój. Daj Jego шлем swoje моление. Jezusa славить голос мой. Jezus moc моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Jezus moc моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны, Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и усему Костелу Святому. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, якія мы Тебе складаем, каб тое, что кожны з нас ахвяраваў Тебе на хвалу, служило усім на збавление, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго умілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы, разам з усімі анёламі, абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю
нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. З Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свет,
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Єсу мой, я не варты, каб до мяне увайшоў, ды своим словом душу адновіш, мяне ўратуеш зноў. Тело и кроў пакіну, нам грешным споживать крошечцы хлеба, сыходишь з неба, каб нам ратунком стать. Ласка усіх крыніца, збаўца і лекар наш, праз свае раны, Езу мой Пане, оздараўляеш нас, дориш слабому силу, каб болей не грашил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожный я у Твоей ласцы жил. Дориш слабому силу, каб болей не грашил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожный я у Твоей ласцы жил. Вітай, Єзу, збавця свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки узнясем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай моц небесного дару наполнить нашу душу и тело, каб нами заўсёды кіравала Твоя ласка, а не наши схильности до злога, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński звестувал Панне Марии, и почерпнула з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus, święta
a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.